Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку, але тым не менш мы на сувязі і у нас у эфіры пазафракцыйны сябра каардынацыйнай рады альбо былы чалец ліквідаванай фракцыі Воля, стваральнік базы ганьбы Луказон Пётр Маркелаў. Прывітанне, Пётр. Добрый день. Пётр, давайте пачнем з самага, ну, не то, что с самого уже прямо таки пачатку, але вернемся троху у гісторыю. Гісторыя вось гэта с узгаданай мной ліквідацыяй фракцыі Волі пачалася, ну, можа, не зусім з гэтага, але такую тлустую кропку поставила пытанне поліграфа і праходжэнне гэтага поліграфа усімі чальцамі каардынацыйнай рады. Расскажите мне, кай ласка, может быть, ваше стаўленне да поліграфа, да праходжэння чальцамі каардынацыйнай рады гэтага такога чыну праверкі і як вам ввогуле бачыцца, чаму у фракцыі Воля узніклі ну такое вось жаданне прасунуць вось гэтую ідэю з поліграфам абавязкова у каардынацыйнай радзе, потому что я там чуў ужо нават нейкія такія канспіралагічныя версіі, што зарабіць на гэтым хацелі Кусь і хто там, і Манько найперш разам з Кабанавым. Ну, пачнем можна нават раней з таго, як узнікла фракцыя Воля, блок Воля. Яна ўзнікла падчас і пасля канферэнцыі Шлях да волі, якая была арганізаваная ў Киеве палком Костуся Каліновскага, ну, каля 2 год таму. Я таксама там прысутнічаў, была вельмі добрая, унікальная падзея. І пасля гэтага утварылася гэтая фракцыя, гэта блок Воля, які ўтрымліваў прадстаўнікоў розных каля мілітарных, там, парамілітарных арганізацыяў і асобаў, якія падтрымліваюць неабходнасць там мілітарнай падрыхтоўкі, падтрымліваюць неабходнасць таго, што права на зброю. Вось. Ну, і мы пайшлі ў каардынацыйную раду, і даволі была такая амбітная праграма. Вось, ну, але да поліграфу, да, але чамусьці все скончылася на поліграфе. Хаця поліграфа у гэтай праграме, ну, зусім не было. Чаму так адбылося? Ёсць некалькі на гэта прычын. Да, па-першае, ну, можна пачаць са стылю камунікацыі тых, хто былых сябраў КР і фракцыі Воля, якія займаліся прасоўваннем гэтай ініцыятывы. Ну, то бок, в принципе, не вельмі, так сказать, нонвальна, не вельмі не гвалтоўная камунікацыя, даволі гвалтоўная камунікацыя. По-другое, гэта, конечно, пытанне ўспрыняцця грамадскага, да, гэтага пытання поліграфу і даверу да тых, хто будзе іх праводзіць, бо мы ведаем, што якраз зараз гэты поліграф праводзіць гаспадар Манько. І потым невядома з кім дзеліцца гэтымі вынікамі, да? І потым ідуць чуткі. І ўжо нават у маім выпадку, пра гэта таксама на Еўрарадыё, напэўна, і згадвалі, калі я праходзіў гэты поліграф 2 разы, ну, просто ён не спрацаваў. Хаця, і, ну, вось, і мне потым кажуць, што я прыйшоў на поліграф напалены, што просто не з'яўляецца правдай, што неправда. Да, то бок, то, што я спажываў там учора па медыцынскіх паказаннях, гэта, ну, это не справа. Да? І потым людзі, якія робяць гэты поліграф, яны гэтыя чуткі распаўсюджваюць. Да? То бок, я думаю, што такая думка была таксама у людзей, якія стрымаліся ад гэтага галасавання, што, ну, ці мы хочам мы даваць такую ладу гэтым людзям, да, якія, ну, могуць себе вельмі правакацыйна паводзіць у публічнай сферы і вось такія чуткі распаўсюджваць. Вось, ну, таму і не прагаласавалі за гэтае пытанне. Правильно. Такім чынам, вы зараз сказалі про тое, што кіруе гэтым праходжаннем поліграфа Манько, то есть, умоўна кажучы, нейкія падставы і нагоды казаць про тое, што, ну, нейкія мэты пераследуюцца, ёсць, на ваш погляд, ці не? Ну, конечно, калі казаць про, ну, может быть, гэта не напростовая некая фінансавая выгода, конечно, але, ну, калі чалавек ужо займаецца поліграфам, калі ён вядзе гэтую тэму, то потым, калі гэта прапанова была прынятая, напрыклад, каардынацыйнай радай, то гэты чалавек меў бы, ну, шмат улады, бо гэта рашэнне дало б яму шмат улады в гэтым пытанні. Ён змог бы інтэрпрэтаваць вынікі гэтых поліграфаў
ну, так ці інакш, і ўплываць на тое, які яны будуць, так? Вось. Ну, тому можна казаць про те, що, напевно, була нейкая асабістая зацікавленасць, так? І, в принципі, яшчэ раз, да, калі казаць про праграму волі, то, ну, у нас не было такого. Не было про поліграф нічого. Ну, і потім вони пачалі, ну, абсолютно рэчы, які просто немагчыма маўчаць, калі пачуць то, што яны кажуць про тое, што там Прокопчык, напрыклад, агентка КДБ там і так далей. Ну, просто яны гэтых людзей не ведаюць, да? Яны пачынаюць сабе спекуляцыі нейкія прыдумляць. Я, напрыклад, тую железу ведаю давно, ўжо 6 год. Вот это тая самая студэнтка, якая падавала ў суд на Лукашенко, калі вы не памятаеце. Вось. І ну, я ведаю, што яна не агентка, яна просто супрацоўніца, яна актывістка ад сэрца. Да? Ну і вот пачынаюцца такія рэчы. Але погодіться, Петр, прописывать у праграме сваёй там по фракцыі тое, что там поліграф, ну не глупо, потому что поліграф гэта ў прынцыпе меры бяспекі, якія варта прытрымлівацца. Ну, прынамсі, гэта любые, гэта можа быць поліграф, ці вы там настаивали на тым, што каб нейкім іншым чынам меры бяспекі у координацыйнай радзе захоўваліся. Для этого не абавязкова, гэта умовы працы, гэта не пра тое, пра што павінна быць у праграме, праграмным нейкім дзеяннем фракцыі. Ну, з гэтым можна паспрачацца. Я так не лічу. Я лічу, што тая праграма, якая першапачаткова у нас была, яна не то што адбітная, яна просто не спадае з той уладай, якая і з тым кантэкстам, якім працуе Координацыйная рада. І я думаю, што якраз тыя рэчы, якія фракцыя могла б таксама зрабіць для ўзмацнення самой Координацыйнай рады, для ўзмацнення усяго беларускага нацыянальна-дэмакратычнага руху, гэта рэчы маглі б якраз быць і павінны быць у праграме, а не нейкія агульныя рэчы пра вызваленне Беларусі. Бо, ну, як мы скажам, даволі складана просто чалавеку зразумець, там, як тое, што мы будзем абавязваць візу Прокопчык праходзіць поліграф, звязана з тым, што мы вызвалім Беларусь. Ты больш з улікам усіх тых акалічнасцяў, пра якія я згадаў раней. Ну, калі мы ўжо пачалі казаць пра розныя там канспіралагічныя чуткі, то давайте ўжо з усіх бакоў, не толькі пра тое, што ось команда асноўная там фракцыі воля хацелі на поліграфе нейкім чынам нешта сабе зарабіць, ці то палітычны капітал, ці то тэчачкі з кампраматам, ці то грошы, то давайте і да вас. Што вас звязвае з Краўцовым? Што гэта за чуткі пра спробу сумесна з Краўцовым рэйдарскага захопа фракцыі воля? Вось те ж самае. Ну, дальше наконт канспіралагічнай тэорыі, яшчэ раз, у выпадку Ванько гэта не канспіралогія. У іх ёсць офіс, яны у Вільні, і дзе яны займаюцца праводзіць эту працэдуру. Гэта не чуткі, гэта рэальнасць. Наконт Краўцова сапраўды вось казалі там про то, што о, я сябра з Краўцовым. Ну што папросту не адпавядае рэчаіснасці. Да? Мы з ім бачыліся пару разоў натуральна на агульных мерапрыемствах. Так, ён з'яўляецца часткай моладзевага блоку. Калі казаць, ён быў часткай каманды Бабарыкі. Так? І, в прынцыпе, я не вельмі падтрымліваю Бабарыку, да? І таксама я не вельмі магчыма падтрымліваю тую рыторыку, так? Якая бывае, ну, ці раней, як мінімум, мы чулі ад Івана Краўцова наконт там інтэграцыі з Расіяй і так далей. Я гэта не падтрымліваю, так? Але пры гэтым Іван з'яўляецца разумным чалавекам, ён з'яўляецца незалежным палітыкам, так? Які не працуе там які не ўбудаваны ў гэтую сістэму міжнароднай дапамогі, якая існуе. І таму, я думаю, ён вельмі важны для беларускага дэмакратычнага руху. І тое, што ён мае гэтыя, ну, можна сказаць так, прарасійскія, да, настроі, то, ну, маё меркаванне, што яго можна змяніць, да, праз сумесную працу і праз тое, што мы яго прымаем. Бо, акрамя гэтага, па ўсім іншым параметрах, ён камунікатыўны чалавек, так, з якім даволі проста знаходзіць агульную мову і, ну, які мае падобныя погляды на
то, что адбываецца сёння з беларускім трэцім сектарам. Ну вось бачыце, вы подцвердзілі сваімі словамі, што вы сапраўдны палітык, гнуткі, што вы гатовы ісці на пэўныя кампрамісы і са сваёй прынцыповай беларускай пазіцыяй прыняць у пэўным моманце такі сітуатыўны кампраміс с рускамірцам Краўцовым. Так вот, супалі ваши інтарэсы. Ён вам вырашыў это самае дапамагчы пасля сыходу пэўнай часткі асноўнай з фракцыі волю падмяць пад сябе фракцыю, а вы ему паабяцалі, да прыкладу, это я так разважаю, а вы ему паабяцалі, што будете падтрымліваць ініцыятывы моладзевага наступу і Краўцова асабіста як сакратара. Ну, это вы правакуеце, конечно, зміцер, но як я казаў, па-першае, ён не цалкам рускаміровскі чалавек, это просто чалавек, які прызнае публічна тое, што Беларусь там мірная краіна, мы хочам жыць у міры з усімі суседзямі, і гэта, думаю, даволі папулярнае меркаванне таксама і ў Беларусі, напэўна, нават больш папулярнае за тыя меркаванні, які прасоўваюць шмат хто з беларускай дэмакратычнага руху. Вот. Ну, что яшчэ на гэты конт сказаць, я не ведаю. Так, ён з'яўляецца часткай моладзевага блоку, арганізацыя, якую я сузаснаваў у 2019 годзе. Ён далучыўся да яе літаральна 2 гады таму. Ось, таму пра нейкія блізкія сяброўскія сувязі тут нельга казаць, хутчэй гэта ідэалагічныя каштоўнасці. Ну, у палітыцы, каб знайсці паразуменне і аб'яднацца на пэўным гістарычным палітычным этапе, не абавязкова быць сябрамі, просто разумець, што гэта выгодна, палітычна выгодна на дадзены момант скааперавацца, стварыць кааліцыю і разам да пэўнага мяжы ісці. Ну а потым уже кожны займаецца сваім. Моладзевы блок это не сітуацыйная кааліцыя, гэта якраз арганізацыя, якая заснаваная на каштоўнасцях, ліберальных каштоўнасцях, асабістай свабоды, гуманізму, і вось што нас аб'ядноўвае. Ну, вот бачите, вы фактично, можно будет сказать, такі агент моладзевага блока унутры фракцыі воля быў, фактычна. Але давайте, может быть, тут да пэўных жартаў перайшлі, давайте не жарты, а сапраўды абмяркуем сур'ёзна. Вось прыйшоў каментары Александр Кусь-Клачко, які піша: Пётр Маркелаў заліў унутраную перапіску фракцыі воля моладзеваму наступу. Пасля гэтага больш за год не ўдзельнічаў і не цікавіўся працай фракцыі воля. Парушыў дамоўленасці з камандай фракцыі воля. Было такое? Тое, што згадвае Кусь, гэта было сапраўды адно паведамленне, якое я пераслаў, па-моему, нават у асабістыя паведамленні некаму з моладзевага блоку. Можа быць, нават у час моладзевага блока. То бок, ну, такое здараецца, да, мы не дамаўляліся, там, мы не дамаўляліся папярэдня, што мы з гэтага часу, напрыклад, нічога не прысылаем, так, у часе наладкі дазвалялі перасылаць. Ну, і для зручнасці, да, мы все ведаем, што мы перасылаем паведамленні для зручнасці, так. У тым паведамленні, наколькі я памятаю, не было нечага такога, што можна было разглядаць як закрытая інфармацыя для блоку, ну, але такі інцыдент быў, так. Гэта правда. На конту делу, ну, как бы, я был у складзе тых, хто пачынаў, да, гэта был блок воля, займаўся распрацоўкай і падтрымкай лічбавых актываў, то бок сайт, сторонки ў сацыяльных сетках, я вёў камунікацыю перад выбарчай кампаніяй, я асабіста пісаў людзям, запрашаў іх галасаваць. І, канешне, калі я не стаў часткай каардынацыйнай рады, ну, як я магу яшчэ ўдзельнічаць у гэтым блоку, да? В прынцыпе, калі все дыскусіі нам адбываліся ў нейкіх іншых чаціках, да? І ввогуле, калі казаць пра тое, што зрабіў Александр Клачко, ну, па сутнасці знішчыў блок воля не толькі фармальна, да? Хаця пра гэта мы яшчэ паглядзім, што скажа камісія па пытаннях статуту, але і дэ-факта, да? Бо гаспадар Клачко папросту выдалі ўсіх з агульнага чату блоку волю, да? Зараз, ну, такой няма фактычна групы і каналу камунікацыі, да?
Вось ну что ты еще сказать? Пётр, а праўду пишут, что зараз координацыйная рада разглядае пытанне вашага ну адабрання мандата дэлегата координацыйнай рады, назовем это так. Я не ведаю, дзе разглядаюць. Я на данный момент маю дасяг да тых каналаў координацыйнай рады, да якіх маюць доступ іншыя сябры. Ну а так просто гэта все кампанія, якая ініцыявана, інспіраваная Яросем Губаревичем і сябрамі, да, про якіх якраз я хочу паговорыць, праз асабістую непрыязнь да мяне, якая існуе ўжо з 2016 года, калі Рух за свободу праходзіў праз унутраныя выборы кіраўніка, і тады гаспадар Еўразій Губаревич займаў пазіцыю намесніка кіраўніка Міленкевіча. Міленкевіч там асабліва нічога не рабіў, а якраз усё адміністрацыйную працу рабіў Еўразій Губаревич, у тым ліку працу з грантамі, да, і размеркаванне ресурсаў. Ну і як гэта адбываецца, мы ведаем, шмат хто праз гэта праходзіў. Вось я праз гэта прайшоў у 16 годзе. Тому адбыліся выборы, і перамог там літаральна на 5 галасоў больш набраў Еўразій Губаревич. І чаму? Ну, тому што чалавек меў дасяг да гэтых, ну, фактычна метадам адміністрацыйнага, так сказать, не што прымусу, але адміністрацыйнымі метадамі. Бо чалавек меў дасяг да грантаў, ён выкарыстоўваў іх, каб ездзіць па рэгіёнах, напрыклад, арганізоўваць нешта, нейкія мерапрыемствы, запрашаць людзей, некаму даваў працу, да? І, конечно, калі табе чалавек дае працу, калі ён сабой часцей бачыцца проста, што яго больш ресурсаў, то у яго будзе больш прыхільнікаў, да? І якіх потым можна прыцягнуць на агульны сход і такім чынам як бы, ну, захапіць уладу. То бок атрымоўваецца дапамогай гэтых заходніх грошай, да? Про тое, што як я давно ўжо кажу, можа каля году, про тое, што вось гэта выбар пераможцаў, да? Калі заходнія донары абіраюць фактычна пераможцаў на палітычнай арэне, ну, псевдопалітычнай арэне, можна сказаць, Беларусі. Вось такім чынам гэта працуе. То бок яны выбіраюць, окей, мы даем грошы гэтаму чалавеку, а гэтым не даем. І гэты чалавек потым мае больш кантактаў, мае больш капасіцый, ён запрашае іх галасаваць, і все, ён далей лідар арганізацыі. Але калі казаць пра агулам пра развіццё грамадзянскага сектару ў Беларусі, то, конечно, гэта не спрыяе яго неўстойлівасці і спрыяе якраз тым канфліктам, бо канфлікты, вось, і потым пасля тых выбараў я з вялікай часткай людзей зайшлі з руху за свабоду якраз праз адсутнасць механізмаў кантролю, да, таго, што адбываецца ў руху. Бо калі, я быў тады на той момант сябрам руху за свабоду ўжо амаль 4 гады, там, ці 3 гады, і я, як сябра, конечно, хацеў все ж таки прымаць нейкі удзел у працы арганізацыі і таксама кантраляваць фінансавыя потокі, да, і то, як это все адбываецца. І, конечно, на гэта все кажуць, ну, у нас же тут трэба, каб все бяспечна было, гэта вельмі чулівая інфармацыя, і все, і это на гэтым размова закрываецца і працягваецца, то бок такая вельмі закрытая дзейнасць, да. Вось, ну і гэта вось працягваецца да гэтага часу, то бок гэтыя людзі, так скажем, можна казаць, коаліцыі грантавых палітыкаў ці коаліцыі псевдопалітыкаў. Ну, фактычна гэта працяг, ці яны хацелі б гэта бачыць працягам той правацэнтрысцкай коаліцыі, якая існавала там з 17-го года, да, то бок Ромашевскі, ВХД, Губаревич уже свабода, тады яшчэ Лебедька там быў. Зараз яшчэ тут у нас новая вуліца, офіс Светланы Тихановскай з'явіўся. Так званая сістэмная палітыкі, так, мы іх раней называлі. То бок людзі, для якіх важна захоўваць эту сваю палітычную пазіцыю ці звацца палітыкамі, каб далей удзельнічаць у размеркаванні сродкаў, мець ад гэтага пэўныя выгоды, ну і ў першую чаргу заробак. Да? Гэта не незалежная палітыка. І гэтыя людзі, яны з'яўляюцца справаздачнымі такім чынам, да? Не, напрыклад, сябрам арганізацыі, якім быў я ў 2016 годзе ў выпадку руху за свабоду, не беларусам, яны з'яўляюцца справаздачнымі тым донарам, якія ім даюць грошы. І на першую чаргу арыентуюцца на іх патрэбы, на іх бачанне, на той, каб атрымаць наступны грант. І я упэўнены, што гэта абсалютна не спрыяе таму, каб у Беларусі усталявалася устойлівая дэмакратыя і каб мы сталі свабоднай краінай. На жаль,
то, что отбывается десятки год, и я думаю, что это пора изменять. Давно пора. Ну я бачу что вы там і з яшчэ і з блокам фракцыі дакладней руху за свабоду і латушкі на пэўных ножах. Так что я нават ужо асцерагаюся, што чакае, які лёс чакае гэтую фракцыю ў каардынацыйнай радзе. Але Пётр, жарты жартамі, вось Вожык Патрыёт задае сур'ёзнае пытанне. Да чаго уся гэтая валтузня, калі бягучы склад каардынацыйнай рады скончыць свае паўнамоцтвы праз паўгода? Не лепей было б неяк паказаць сябе перад новымі выбарамі, а не вось гэта ўсё. Доброе питание, цудовное питание. Ну, наконт показать себе, я ёсць показать себе, могу рассказать про свои проекты. Для гэта не тема, в принципе, этой дискуссии. Да? Я роблю шмат чаго класнага, што карыстаецца попытам сярод беларусаў і не толькі. Але Каардынацыйная рада – гэта унікальная арганізацыя. Да? Гэта адзіная арганізацыя, дзе кожны беларус можа прагаласаваць за свайго прадстаўніка. Такіх больш няма. На першых таких выборах у Каардынацыйнай рады трэцяга склікання прагаласавала 6,5 тысяч чалавек. Няма ніводнай беларускай арганізацыі, ну, можа быць, акрамя прадстаўнікаў нейкіх гонга, да, дзяржаўных арганізацый, няма такой арганізацыі, дзе б столькі людзей прынялі ўдзел у выбары кіраўніцтва. Да? Гэта, конечно ж, нельга параўноўваць з выбарамі ў Украіне. Абсалютна непараўнальная рэч. Выбары ў Украіне – это одна рэч, выборы ў такой арганізацыі – это другая рэч. Вот. Таму пачнём з таго, што это унікальная арганізацыя, і гэта пляцоўка найперш для, ну, на дадзены момант, в прынцыпе, ў будучыні таксама. Асноўная функцыя яе – гэта пляцоўка для развіцця дэмакратыі, для пабудовы культуры дэмакратыі і для практыкі. Таму якраз сэнс якраз у тым, каб вазіцца, да? Ну, як мінімум на дадзеным этапе. Да? Тым, потому что калі мы хочам, каб у будучыні, грубо кажучы, мы прыйшлі да ўлады, залежныя беларусы, то мы павінны вучыцца дзейнічаць адпаведным чынам, да? У тых стандартах, якія існуюць у ліберальных дэмакратах. Да? Это значыць, што калі ёсць правілы, калі ёсць рэгламенты, калі ёсць статут, то яны павінны выконвацца. Вось, а што мы пабачылі у выпадку Каардынацыйнай рады і ліквідацыі блока воля, і все про гэта, гэта публічная інфармацыя, да? Ну, таму я дальше звярнуўся до вас, міцер, каб данесці то, што адбываецца, бо гэта, ну, просто возмутительно. А што адбылося? 26-го это было у кастрычніка, да? 26 кастрычніка гаспадар Кусь напісаў у чат народную фракцыю. Все, мы выходзім, всім да памачэння, дзякую за працу. Ну, все ведаюць пра гэтую заяву. І выйшаў з чату. То бок фактычна гэта была заява пра выхад з Каардынацыйнай рады. Ясна, што ён адказаў не толькі за сябе, але і за двух іншых дэлегатаў, што, в прынцыпе, і яны не пацвердзілі свой выхад. Але пра выхад гаспадара Клачко, ну, можна адназначна сказаць, што згодна з усімі працэдурамі, зацверджанымі Каардынацыйнай радай, ён здзейсніў выхад са склада Каардынацыйнай рады. Потым, праз 3 дні, 29-го кастрычніка, яны, ну, гаспадар Клачко і яшчэ 2 дэлегаты, якія выйшлі, высылаюць у сакратарыят дакумент, да, пра ліквідацыю фракцыі. То бок, праз 3 дні пасля юрыдычнага, да, і фактычнага выхаду са складу Каардынацыйнай рады гаспадар Клачко дасылае гэты дакумент, і потым нарада фракцыю, зноў ж такі, гэта вось эта так званая правацэнтрысцкая коаліцыя, таксама вядомая як грантавая коаліцыя Ромашевскі, Губарэвіч, Латушка, Светлана Ціхановскі, яны галасуюць за тое, каб прыняць гэтую ліквідацыю. Да? Што, зноў ж такі, проста супярэчыць статуту. Але ў статуце прадугледжаны таксама і механізм абскаржваць такія рэчы. Да? Гэта можна звярнуцца да камісію па пытаннях статуту. І хаця там пазначана, што толькі фракцыі могуць звяртацца у гэтую камісію, я звярнуўся ў гэтую камісію яшчэ да таго, калі нават было прынятае рашэнне пра ліквідацыю гэтай фракцыі. Фактычна па ўсіх правілах я звярнуўся да гэтай камісіі па пытаннях статута, каб патлумачыць, ну, якім чынам эта нарада фракцыя, якая з'яўляецца кіруючым органам Каардынацыйнай рады, можа прымаць такое антыстатутнае рашэнне.
І регламентом працы камісіі вывытання статуту прадугледжаны тэрмін адказу 7 дзён. Ніякага адказу я не атрымаў нават ужо пасля 10 дзён. Вось, і таму і здымаю гэта пытанне, што адбываецца, сябры. Давайте неяк больш звернем увагі на то, што адбываецца ў Каардынацыйнай радзе, бо гэта наша, адзіная пляцоўка, адзіная надзея на то, каб вучыцца сапраўднай дэмакратыі, да? А не там вот этим адміністратыўным практыкам працягваць тыя ж самыя кліентэлісцкія і адміністратыўныя практыкі, якія мы бачым у Беларусі. Ну ўсё ж таки я так разумею, что прасцей самім дэлегатам, сябрам Каардынацыйнай рады нейкім чынам паспрабаваць разабрацца ў гэтай сітуацыі, бо як могуць на гэта паўплываць людзі, якія не датычны да унутраных нейкіх вырашэнняў, нейкіх кансультацыйных гэтых вот пытанняў і ўсяго астатняга? Ну, Каардынацыйная рада гэта не зусім унутраная нейкая арганізацыя, гэта агульная, так сказать, это агульная нацыянальная арганізацыя, якая ўжо прадстаўляе інтарэсы беларусаў на міжнароднай арэне, напрыклад, што вельмі важна. Да? Бо гэта не нейкая прыватная справа, гэта грамадская справа. І в прынцыпе, ну, гэта стратэгічная арганізацыя, і я думаю, што гэта будучыня беларускага змагарства на гады наперад. І таму да гэтага трэба ставіць вельмі сур'ёзна і не адварочваць ад гэтага галаву, як ад цырка, да? А разумець про тое, што так, гэта цырк, але гэта цырк, які адлюстроўвае тую ступень грамадскай культуры, якая існуе сёння у беларускага нават незалежнага ад дэмакратычнай супольнасці. Вось, і з гэтым трэба нешта рабіць. А што з гэтым рабіць? Вот глядзіце, увесь час, колькі вось зараз існуе Каардынацыйная рада трэцяга склікання, да прыкладу, Кныровіч б'ецца, даказваючы, што быў зламаны статут Каардынацыйнай рады, што там Латушка і яго фракцыя захапілі уладу, умоўна кажучы, у Каардынацыйнай радзе і гэтак далей. Ну вот і што? Ну уздымае і нічога не можа з гэтым зрабіць, таму што тут такая яна палітычная барацьба. Шукай аднадумцаў, стварай кааліцыю, перамагай у спрэчках, у галасаваннях, перацягвай на свой бок. Ці не так это працуе? Не, гэта працуе не так. Конечно, гэта працуе не так. Конечно, ёсць у любой дзяржаве, у любой арганізацыі ёсць мноства рэгуляцыяў, якія дазваляюць якраз гэтай арганізацыі існаваць у часе і не змяняцца, і не разварочвацца на 180 градусаў у залежнасці ад таго, хто зараз атрымаў большасць, які там палітычны ветер, каму атрымалася здабыць больш галасоў. Так не працуе, што толькі галасаваннямі і толькі вот такімі рэчамі все вырашаецца. Не, ёсць рэгламенты, ёсць працэдуры, і на гэта ёсць вялікі сэнс. Да? І гэта рэгламент і працэдуры павінны выконвацца. Калі яны не выконваюцца, гэта падрыў даверу да ўсёй Каардынацыйнай рады. На жаль, чаго мы ўсе не хочам. Да? Але мы бачым, што якраз тыя людзі, якія гэтым займаюцца, Латушка, Губарэвіч, Ромашэўскі, Оксана Ціхановскай, яны якраз, для іх якраз важней не імідж доўгатэрміновы Каардынацыйнай рады, не вось это развіццё беларускай палітычнай культуры, а нейкія больш кароткатэрміновыя рэчы, уласны камфорт у сістэме міжнароднай дапамогі. Добра, такім чынам атрымліваецца, што ну, прынамсі, скажем так, у Кныровіча і фракцыі беларусы, іх там не шмат, не атрымліваецца неяк там змяніць сітуацыю. Про вас, давайте про вас. Вот ваши магчымыя дзеянні па змену сітуацыі унутры Каардынацыйнай рады. На дадзены момант вы можете там пагаджацца з гэтым рашэннем, можете не, але вы пазафракцыйны дэлегат Каардынацыйнай рады. Таких пазафракцыйных дэлегатаў не вы адзін у складзе Каардынацыйнай рады. Наколькі я разумею, пазафракцыйныя дэлегаты могуць пры жаданні аб'яднацца і стварыць сваю фракцыю. Не. Ну, у любым выпадку аб'яднацца і супольна нейкім чынам прасоўваць нейкія свае тэзі. Не, якраз фракцыя дае вельмі шмат пераваг, вельмі шмат моцы у працы Каардынацыйнай рады. Пазафракцыйны дэлегат амаль не мае ніякіх магчымасцяў, тых механізмы, якія прадугледжаны рэгламентамі працы Каардынацыйнай рады, яны вельмі часта працуюць менавіта для фракцыі, а не для пазафракцыйных кандыдатаў. Дарэчы, таксама, это чаму так адбываецца? Таму што это агульнае жаданне і блока воля, і гэтых грантавай кааліцыі, будзем так называць, да, ну, фактычна пагоршыць мой імідж, да, у любымі абсолютно
да, сродкамі праз чуткі, праз нейкія такія рэчы, як, напрыклад, зрабіць мне пазафракцыйным кандыдатам разам з Петрухіным, да, грубо кажучы, ну вот паглядзіце, яшчэ адзін фрік, да? Ну гэта ж все разлічна, да? Вось, ну таму как дэлегат Координацыйнай рады і да, і дэлегаты не могуць ствараць новыя фракцыі, гэта таксама прадугледжана статутам Координацыйнай рады. Вот так вот. Ну вот бачыце, цэлыя фракцыі займаліся толькі тым, каб вам імідж сапсаваць. Гэта ўжо пра нешта сведчыць. Паважаюць, як мінімум. Добра, Пётр, ўсё ж такі, як вам падаецца, тут вот працягну пытанне Вожыка Патрыёта, які казаў пра тое, што не так шмат гэтай Координацыйнай радзе засталося. Гледзячы на тое, што адбываецца ў Координацыйнай радзе, пры нават вашым такім пазітыўным стаўленні да самой гэтай структуры як органа, але пасля гэтых скандалаў там с Мельнікава, Карпушона, сыход людзей і адзінкамі, а зараз вось ледзь не цэлай фракцыяй, ці не прывядзе это па выніку да таго, што скажуць людзі, да не будзем мы ўвогуле ўвязвацца в эту ўсю справу? Ну, чаму я не ўвязваюся ў гэтую справу першыя там 3 сазы ВКР, хаця дарэчы быў таксама у нас легат Беларусь являлся часткай КР і першым скліканні інтэкцыю, другім таксама. Але таму што я ведаў, што першы час там ідзе якраз вельмі шмат тых апартуністаў, да, вось людзей, якія зараз заходзяць. Ну, не все, але шмат людзей, якія прыйшлі, думалі, што вот зараз у нас мы будзем новым парламентам, там ці хацелі карацей неяк убудавацца ў гэтую сістэму, пры гэтым толькі з'явіўшыся, так сказаць, на гэтым полі там пасля 20-го года. І зараз гэтыя людзі частка з іх сыходзяць, да? Ну, а старыя, так сказать, гульцы застаюцца, такія як гэтая правацэнтрысцкая коаліцыя. І не, Координацыйная рада не знікне, бо калі тыя людзі зыдуць, то заўсёды застануцца людзі, якія бачаць у гэтым вялікую каштоўнасць. У тым, што гэта адзіная арганізацыя, яшчэ раз паўтаруся, дзе кожны беларус можа прагаласаваць за свайго прадстаўніка. Да? І гэтую вартасць нічым не праб'еш. Да? Мы ведаем, што там зараз наступныя выбары будуць адбывацца праз пляцоўку Тры Сланы. Да? Тому гэта вялікая колькасць людзей, якая зацікаўлена тым, каб такі орган існаваў. І таму якраз вся тая грантавая коаліцыя так актыўна ў гэтым удзельнічае. Бо яна ведае, што Координацыйная рада будзе існаваць вельмі доўга, і яе моц і яе ўлада будзе з кожным годам, з кожным скліканнем толькі ўзрастаць. Вось. І зараз якраз той крытычны момант, да, калі людзі, якія прытрымліваюцца падобных поглядаў і хочуць удзельнічаць у нейкім сумесным будаванні будучыні Беларусі, да, незалежным ад замежных грантаў, а сапраўды арыентуючыся на патрэбы беларусаў і беларускіх арганізацый, то яны павінны зараз ісці ў гэтую Координацыйную раду і так за свае грошы, так, ім нашмат складаней, у іх няма той выбудаванай сістэмы, якая ёсць у Губарэвіча правацэнтрысцкай коаліцыі, будзем іх называць. У іх гэтага няма, у іх няма падтрымкі заходніх донараў, у іх няма гэтых напрацаваных каналаў, да? Тому гэта нашмат складаней. Але тое, што іх ёсць, гэта таксама гэта іншы погляд і незалежнасць. Да? І гэта таксама людзі вельмі цэняць, асабліва беларусы, вельмі цэняць. То калі мы паглядзім, напрыклад, на індекс падтрымкі тых жа Губарэвіча, там, напрыклад, ці Ромашевскага, да? Сярод беларусаў, такога чалавека нават не ведаюць людзі ў Беларусі, хутчэй за ўсё. Але ў Координацыйнай радзе у іх там каля 10%. Вось, то бок, вось такая неадпаведнасць. І з гэтым можна зрабіць толькі тое, што мы ўсе, тыя, каму цікавая будучыня Беларусі, і якія хочуць бачыць будучую Беларусь дэмакратычнай і свабоднай, яны павінны аб'ядноўвацца, яны павінны ствараць свае фракцыі і, папросту, як гэта працуе, гэта вельмі проста. Трэба, каб кожны падчас перадвыбарчай кампаніі з тых, хто ідзе ў спісе фракцыі, проста напісаў
трем сотням своих сяброў индивидуально. Не просите, не тлумачьте, чему координационная рада это добро, а попросту напишите: калі ласка, проголосуй за меня. И все. Как это было персональная рэч. Да? Каб не пачынаць эту дыскусію про то, чтобы вельмі складана людям доносіць, чему координационная рада это уникальная организация и мае великую каштоўнасць. Люди не вельмі обознаныя у палітычнай навуцы, на жаль. Таму працуе такі персональны падыход. Просто просім, калі ласка, прагаласуйце. Такім чынам мы можем, нават калі нас будзе шмат, мы можем перабіць вось тых людзей, якія маюць доступ да гэтых заходніх крыніц фінансавання, ну і фактычна ствараюць цырк. І мы можем іх, грубо кажучы, перабіць праз нашу колькасць і праз удзел. Пётр, і ўсё ж таки вось зараз, як вы кажаце, вы знаходзіцеся у такім статусе, што ну как бы не можете ні на што ўплываць, нічога вырашаць. Пазафракцыйны кандыдат, вы сказали, што статуты напісаныя пад фракцыі, а не пад пазафракцыйнага кандыдата. Дарэчы, вот тут мне удакладняюць, што кіраўнік камісіі по пытаннях статута падначалены Краўцова і сябра па моладзевага наступа Евген Караулаў. Что-то не дапрацоўвае падначалены Краўцова, ці дапрацоўвае як трэба. Але тым не менш, вот глядзіце, вы зараз у такой сітуацыі, калі, як вы кажаце, ні на што ўплываць не можете у координацыйнай радзе, прасоўваць свае ідэі не можете, ці ёсць сэнс заставацца там і прысутнічаць і нешта рабіць там, асабліва з улікам таго, што колькі той координацыйнай радзе, ну прынамсі трэцяга склікання засталося? Ну, трэба разумець, што выхад з координацыйнай рады б'е па іміджу координацыйнай рады. Да? Таму што у вачах людзей гэта значыцца, што тыя, хто выходзіць, яны выказваюць свой недавер ці бягучаму складу координацыйнай рады, ці кіраўніцтву координацыйнай рады, ці координацыйнай радзе як структуры. Да? Таму любы выхад з координацыйнай рады, ён мае такі эфект, і пра гэта трэба ведаць. І я все ж таки человек, я лічу, што не трэба такое рабіць, я лічу, што трэба змагацца до конца, і адним выхадам з координацыйнай рады я нічога добрага не дасягну. Да? Наадварот, я пагоршу імідж координацыйнай рады, чаго я не хачу. Але тым не менш, на гэтым тыдні все ж таки можа быць камісія прыме нейкае рашэнне па гэтым пытанні ліквідацыі фракцыі і унесе нейкую яснасць у гэтае пытанне. Але у нас тут ужо на золаку, вось калі казаць пра тое, што я раблю па-за межамі координацыйнай рады, мы тут адкрылі такі клуб сацыяльны для беларусаў у Вільні, для беларускіх актывістаў, мастакоў. Вот там, здаецца, бягуць прямо зараз за сцяной, ці рэп записваюць. У нас тут вельмі вялікія вокны, ведаеце, і на вуліцы весь час праходзяць розныя літоўскія, інтэлектуалы, там просто літоўская моладзь. Тут побач Лосос, это такі літоўскі ОК-16. І гэта вельмі добрае рекламнае месца, так? І, іх можна запомніць. І у выпадку, калі не атрымаецца неяк вырашыць гэтую сітуацыю з парушэннем статуту і рэгламентаў працы координацыйнай рады, я гэтымі рекламнымі плошчамі скарыстаюся. І, каб данесці да літоўцаў, якія таксама маюць вялікі ўплыў на тое, каго падтрымліваюць у Беларусі, што, можа быць, і не варта падтрымліваць псевдапалітыкаў, бо гэтая сістэмная пазіцыя не вызваліць Беларусь, гэта вядома. А можа быць і нават горш. І вось, можа быць і нават горш. Пётр, давайте на завяршэнне трошечку сапраўды, ладно, як там будзе з координацыйнай радай, мы будем сачыць, тым больш, што вы сваю пазіцыю, свой погляд агучылі. Будзе якая-нибудь рэакцыя ад спікера, ад сакратара, ад ваших коллег, паглядзім. Я хацеў бы закрануць на завяршэнне яшчэ адзін ваш проект. Вот вы узгадалі Золака, я узгадываў Лука Зона. Вот гэты проект, ён тут можна на яго зайсці паглядзець. Цікавы, дарэчы, проект. І вось вы мне скажыце, вы ўсё ж такі
адмыслова гэты праект зрабілі, каб ствараць базу тых злачынцаў, якія альбо парушалі закон, альбо дзейнічалі супраць беларускага грамадства. Ну, таких нездарма я сказаў, ну, ці дакладней вы назвалі, што гэта база ганьбы, вот дзе там вот это ўсе людзі. Праз Координацыйную раду вы вось нейкі, я не знаю, ідэю, ну, назовем это по старорэжымнаму, законопроект по прыцягненні гэтых вось людзей, якія потрапілі ў базу і якія яшчэ не туды не потрапілі, прасунулі ці не? Была такая спроба? Ну, я долучився до Координаційної ради каля 2 тижнів тому у тих, ось якраз у тих околічностях, про які ми розмовляли. Там і якби нешто зараз просунуть некую декларацію, некий стейтмент, заяву, ну, я не бачу, що це машина, на жаль. Просто простой скандал, який відбувається на даному етапі. Але так, я лічу, що у Білорусі повинна бути ілюстрація. Гэта значыць абмежаванне займання выканаўчых пасадаў дзяржаўных людзьмі, якія былі датычныя да гэтых рэпрэсіяў, да існавання і працы мінулай лукашэнкаўскай сістэмы. Гэты сайт працуе ўжо 3 гады. Да гэтага часу можна адкрыць в Беларусі кожную сторонку. Мы маем 180 тысячаў унікальных пераходаў за апошні год. І каля 2 мільёнаў паказаў за гэты апошні год. Вось рэальныя вынікі на працы, з якімі можна адказаць Кусю. А калі запытаць Куся, а што вы зрабілі за гэты ваш год УКР, то адказу вы не атрымаеце. Ну, на гэтае пытанне хай адказвае Кусь. Я думаю, што знойдзе нешта адказаць, але вось, дарэчы, мне удакладняюць, што пазафракцыйны дэлегат можа дамовіцца з яшчэ 5 дэлегатамі і прасунуць любую сваю ідэю на галасаванне. Так, можна ўвогуле далучыцца да іншай фракцыі. Конечно. Адзінае, што нельга стварыць новую фракцыю, а то вы там з Пятрухіным развярнуліся. Ну, вы жартаўнік, возьмите. Ну, а што, трэба шукаць нейкі пазітыў і жарт у любой, нават не вельмі прыемнай сітуацыі, а мне не вельмі падабаецца, калі людзі, якія ў прынцыпе ставяць мэту аднолькавую, але сварацца паміж сабой і пастаянныя нейкія спрэчкі, скандалы, інтрыгі, раздраі. Не, якраз гэта добра. Спрэчкі і скандалы і інтрыгі, гэта все добра. Гэта трэба уцягвацца, бо менавіта такім чынам мы будуем новую культуру, нашу беларускую культуру дэмакратыі. Вот так вот, праз спрэчкі і скандалы да дэмакратыі і культуры. Можна сказаць, нацыянальная ідэя ад Петра Маркелова. Але так, дзякуй вялікі за размову. На жаль, трэба развітвацца. Таму вось такія думкі, ідэі і бачанні спрабаваў і даносіў Пётр праз наш эфір. Пачуюць выдатна. Ну, не пачуюць, ну, значыць, наперадзе чакаюць яшчэ спрэчкі і скандалы, праз якія мы пройдзем і дойдзем да дэмакратыі. Дзякуй, Пётр, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.